Нават да 25 гадоў зняволення ёсць выракі ў справе падрыву расійскага самалёта А-50 на аэрадроме Мачулішчы. Абвінавачаныя 12 асобаў. Асноўным названы ўкраінец Мікалай Швец, які атрымаў 25 гадоў турмы. Завочна, бо яшчэ раней быў аддадзены Кіеву ў межах абмену. Завочна асуджаныя і іншыя 6 абвінавачаных. Дакладныя прысуды ўсім абвінавачаным не названыя. Вітаю спадарства, Сергей Пацасонны. Аб'ектыў, галоўныя навіны пятніцы. Вось пра што у нас. Дрон расійскі, а вінаватыя беларусы. Беспілотнік упаў у Калінкавічах. Гэта зафіксавала камера хатняга відэаназірання. Гаспадыню затрымала КДБ, бо нібыта перадала відэа экстрэмісцкім ресурсам ды пасеяла паніку. На самом деле, эта женщина не совершила никакого преступления. Она может публиковать такие записи в свободном виде. Выкарыстанне украінскіх дзяцей лукашэнкаўскім рэжымам, распавядаюць свету праваабаронцы. Против детей выкарыстоўваецца тартура, им наносится моральная шкода. Шакаладны бізнес і салодкае жыццё набліжаных да Лукашэнкі. Новае расследаванне Центра бюро. По сути, это та зона, в которой созданы просто самые сладкие условия для ведения бизнеса. И, как показывает список резидентов в этой особой экономической зоне, чужих туда не пускают. Узброеныя сілавікі з надпісамі «СОБР», шчыты, КДБшнікі ў масках, відэамус нібыта з блокбастера. А ўсё ў Калінкавічах, а там штурм прыватнага дома па вуліцы Куйбышава. Затрыманая жанчына. Уся гэта так званая спецаперацыя – вынік таго, што камера хатняга відэаназірання на будынку зняла падзенне дрона камікадза. Гаспадыню вінавацяць у перадачы відэа экстрэмісцкім рэсурсам, ды ў тым, што нібыта пасеяла паніку сярод насельніцтва. Чаго так спужаліся самыя прадстаўнікі рэжыму? Руслан Ігнатовіч. Горад Калінкавічы, вуліца Куйбышава. Кадры, якія вы цяпер бачыце, апублікаваў афіцыйны тэлеграм-канал унутраных войскаў МУС Беларусі. На відэа узброеныя працаўнікі КДБ пры сілавым падтрыманні спецатраду хуткага рэагавання штурмуюць прыватны будынак. Мэта – затрымаць мясцовую жыхарку, бо камера назірання на ейным падворку зафіксавала прылёт дрона камікадзе ў беларускім райцэнтры ўначы 3 кастрычніка. Тое, што адбываецца штурм менавіта таго самага будынку, не выклікае сумневаў. На двух відэа аднолькавы плот і аднолькавая брамка. Паводле лукашэнкаўскіх сілавікоў, затрыманая жанчына нібыта супрацоўнічала з экстрэмісцкімі рэсурсамі. Перадаючы інфармацыю, фота і відэаматэрыялы адміністратарам дэструктыўных тэлеграм-каналаў, жанчына не толькі б магла пасеяць паніку сярод насельніцтва і дэзінфармаваць яго, але і зарабіла сабе крымінальную адказнасць. Аднак паводле тэлеграм-каналу «Флагшток Гомельшчына» першапачаткова гэтае відэа з'явілася 3 кастрычніка каля 7 вечара ў вайбер-чаце Калінкавічы авто ГАИ. Адзначым, што на момант рыхтавання гэтага матэрыялу знайсці такі чат ужо было немагчыма. Апрача таго, рэсурсаў з гэткай назвай няма ў лукашэнкаўскіх экстрэмісцкіх спісах. Яны проста імкнуцца пазбегчы скандалаў і тых рэчаў, якія звязаныя з расплюшчваннем вачэй для людзей, што расійскія шахеды не такія здольныя, як пра іх расказваюць. Яны насамрэч залятаюць на тэрыторыю Беларусі. І, магчыма, тыя абвінавачванні, што раней гучалі з боку Лукашэнкі на адрас Украіны пра нейкія нашыя беспілотнікі, насамрэч тычацца расійскай ваеншчыны. Я мяркую, гэта спробы прыхаваць праўдзівую інфармацыю. Эта женщина не совершила никакого преступления. Она может публиковать такие записи в свободном виде, то есть никакого нарушения закона, даже вновь принятых изменений лукашенковскими чиновниками, это тоже не касается. Она не совершила никакого противоправного действия. В данный момент мы просто прекрасно понимаем, что именно диктатор Лукашенко и его каратели запугивают население. Менавіта ў запужванні насельніцтва рэжым дае рады. Мясцовыя жыхары Калінкавічаў баяцца каментаваць тэму з падзеннем беспілотніка. Не, я ничего не слышала, и на улице у нас все в порядке. Я от этого далеко, да, я не интересовалась даже, мне не интересно.
Ничего мы такого не слышали. У нас ничего такого не было. Не хотел бы комментировать это все по телефону, не зная, с кем разговариваю. У інтэрнэце ж беларусы, якія могуць захоўваць сваю ананімнасць, гэтай сітуацыі абураюцца. Некаторыя пішуць, маўляў, няўжо лукашэнкаўскія сілавікі не баяцца, што аднойчы такі дрон выпадкова трапіць у іхны дом. Для тех, кто остался в системе, для большинства из них семья уже не значит ничего. Единственное, кого они защищают, это режим диктатора Лукашенко, его клан и так далее. То есть для них нет ничего святого. И они даже не могут себе представить, что один шахед, два, три шахеда, что с каждым разом это все может стать только хуже. И на самом деле могут пострадать обычные невинные люди. Сёння залёты шахедаў у Беларусь пракаментаваў Александр Лукашенко. Выступаючы ў аграгарадку Парахонск, дыктатар заявіў, калі ягоны верталёт быў у паветры над Беларусю, было некалькі дронаў. Ён адказаў на гэта наступнымі словамі. Это не мои проблемы, это проблемы служб безопасности. Руслан Ігнатович, Белсат. Прымусовая дэпартацыя, праявы генацыду, выкрадання дзяцінства, сцірання ідэнтычнасці ўкраінскіх дзяцей. Гучныя пытанні да абмеркавання на канферэнцыі ў Варшаве. Беларускія ды украінскія праваабаронцы абмеркавалі ролю Лукашэнкі і ягоных хаўруснікаў у выкраданні юных украінцаў і іх прымусовай дэпартацыі на тэрыторыю Беларусі. Ужо ёсць справа ў Гаазе, адрэагаваў сёння і сам узурпатар, які выкраданне дзяцей назваў шчасцем і раем для іх. Толькі вось праваабаронцы гавораць пра новыя доказы злачынства, якія Кацярына Гардзеева. У АБСЕ абмяркоўваюць ролю лукашэнкаўскага рэжыму ў выкраданні украінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў. Новыя факты ваенных злачынстваў, што гучаць сёння на варшаўскай канферэнцыі у сферы чалавечага вымярэння, дапамогуць прыцягнуць вінаватых у этнацыдзе юных украінцаў да крымінальнай адказнасці. Зборам доказаў удзелу беларускіх уладаў у злачынствах займаўся Белпол у супрацы з украінскімі праваабаронцамі. Это только лишь открытая часть этого доклада. Закрытая часть, которая включает в себя достаточно большое, такое внушительное количество доказательств в виде документов, передана в середине сентября в Гаагу. Эта работа велась максимально конфиденциально. Во-первых, потому что, в принципе, такая работа, как и работа по, например, санкциям, она должна быть абсолютно не видна. Freedom House, рэгіянальны цэнтр правоў чалавека і украінскі цэнтр зміна перадалі ў міжнародны крымінальны суд доказы прымусовай дэпартацыі і мілітарызаванага перавыхавання украінскіх дзяцей на тэрыторыі Беларусі. Меня там обвиняют в том, что я украл детей украинских. У справе гучаць назвы 18 інстытуцыяў, куды з 2021 года вывозілі юных украінцаў. Ім забараняецца гаварыць, або нават спяваць, слухаць музыку украінскай мовы. Іх возяць в тую самую знакамітую вайсковую частку 3214, так, і там іх навчаюць карыстацца зброяй, апранаюць у форму мілітарную з Z-знакам. Праваабаронцы ідэнтыфікавалі больш за 2000 украінскіх дзяцей, якіх прымусова дэпартавалі ў нашу краіну. У асноўным іх выкрадалі з Крымскага паўвостраву, а таксама з Данецкай і Луганскай вобласцяў. Звычайна ўзросту школьнага 6 до 16 гадоў. Гэта дзеці звычайна былі з дужа уразлівых груп, хаця беларускія ўлады называюць гэта рэкрэацыяй. Гэта не так. Частка дзяцей вярнулася дадому. Частку пасля так званага лячэння ў беларускіх санаторыях вывезлі ў дзіцячыя дамы Расіі. Там ім змянілі прозвішча і даты нараджэння. Якщо говорити про повернення тих, хто були депортовані, калі казаць пра вяртанне тых, хто быў дэпартаваны, то на цяперашні момант гэты лік усяго 388 дзяцей. Гэта надзвычай складаны працэс, бо Расія не прызнае таго факту, што дэпартуе украінскіх дзяцей і, адпаведна, не можа вяртаць тых дзяцей, што застаюцца пад іх кантролем. На гэтым тыдні зроблены яшчэ адзін крок да ордеру на арышт Лукашэнкі і ягоных хаўруснікаў. Урад Літвы накіраваў у міжнародны крымінальны суд доказы злачынстваў супраць чалавечасці, што рэжым здзейсніў у дачыненні беларусаў. Цяпер праваабаронцы чакаюць адкрыцця расследавання. Кацярына Гардзеева, Белсат.
І гэта не адзінае злачынства ў кантэксце вайны ў нашых суседзяў. Прынамсі, 14 тысяч цывільных украінцаў утрымліваюцца ў расійскім палоне, падае Міжнароднае таварыства абароны правоў чалавека. Вярнуць такіх людзей дадому вельмі складана, бо паводле міжнароднага гуманітарнага права абмены магчымыя толькі для ваеннапалонных. А вось тыя, у каго ўсё ж атрымалася вырвацца з такога палону, распавялі свае гісторыі таксама на канферэнцыі АБСЕ пра чалавечае вымярэнне ў Варшаве. Ад падрабязнасцяў халадзее ўнутры. Спачатку было страшна, а потым я змірыўся. Жыхар Кіеўскай вобласці Вадзім Кубрак з жахам згадвае, як у першыя дні акупацыі ў дзверы ягонага дома пастукалі расійскія вайскоўцы. Яны зайшлі да мяне ў дом, праверылі тэрыторыю, праверылі ва ўсіх тату і знайшлі ў тэлефоне фатаграфію дамбы, часткі дамбы ірпінскай помпавай станцыі, дзе я працую. Яны сказалі, гэты нам патрэбны, і забралі мяне. Салдаты скруцілі мужчыну і павезлі. З дня ў дзень палонных дапытвалі. Тым, хто адмаўляўся гаварыць, завязвалі вочы, звязвалі рукі-ногі і жорстка збівалі. З асаблівай жорсткасцю каралі тых, хто гаварыў па-украінску. Моцна білі нават за тое, калі праскокваюць словы, якіх яны не разумеюць. Збівалі, а потым ізноў прымушалі размаўляць па-расейску. 26 сакавіка Вадзіма пакінулі без нагляду, і яго вызваліў мясцовы жыхар. Вадзім вярнуўся дадому, але катаванні расійскіх вайскоўцаў даюць пра сябе ведаць. Ён перажыў 3 аперацыі, але як раней ягоныя рукі працаваць ужо не будуць. Яны толькі выехалі, і насустрач ішла расійская калона. Яны іх спынілі, праверылі машыну і знайшлі там рацыю. Мой муж працуе на вялікай цагельні, і яны ў працы выкарыстоўваюць рацыі. А гэта Вольга. З 26 лютага 2022 года ў расійскім палоне застаюцца ейны муж, родны брат і сябар сям'і. Пра тое, што ейнага мужа перавезлі ў Расію, Вольга даведалася ад вайскоўцаў, якія 11 месяцаў прасядзелі з ім у адной камеры і вярнуліся падчас абмену. Яны ж распавялі жанчыне пра ўмовы ўтрымання ў расійскіх калоніях. Яны сядзяць у камеры з раніцы да ночы, нікуды не выходзяць. Вельмі рэдка бываюць прагулкі. На іх спускаюць байцоўскіх сабакаў. Цяпер мой муж вельмі баіцца сабакаў. Гісторыі Вадзіма і Вольгі ўвайшлі ў справаздачу медыйнай ініцыятывы за правы чалавека. У ёй апісаныя злачынствы расійскіх вайскоўцаў у Кіеўскай, Чарнігаўскай і Сумскай абласцях, а таксама пазначаныя асобы, датычныя да гэтых злачынстваў. Усяго задакументавана 399 гісторыяў. На сёння цяпер мы можам упэўнена і доказна казаць, што гэта злачынствы супраць чалавечнасці. Далей мы маем намер адвакатаваць прыцягненне вінаватых да адказнасці на міжнародным узроўні за злачынствы супраць чалавечнасці. Не за ваенныя злачынствы, як гэта адбываецца ва ўкраіне, у межах нацыянальнай юрысдыкцыі. Ва ўкраінскім крымінальным кодексе няма артыкулу пра злачынствы супраць чалавечнасці. Таму для абароны інтарэсаў пацярпелых цывільных асобаў давядзецца звяртацца ў МУС або ў суды агульнай юрысдыкцыі за мяжою. Аліна Скрабунова, Юлія Гунько, Юлія Войнер, Віктор Кавальчук, Белсат. Нафтасховішчы гарэлі ў Варонежскай вобласці і Пермскім краі Расіі. Такі вынік начной атакі украінскіх беспілотнікаў. Хаця ў другім выпадку афіцыйна МНС Расіі прычынай называе неасцярожнае абыходжанне з агнём. А вось у Новасібірску невядомыя падпалілі мясцовае ўпраўленне ФСБ. Што яшчэ адбывалася ў свеце цягам апошніх сотняў у нашым аглядзе. Моцныя выбухі мінулай ноччу зноўку грымелі ў ліванскай сталіцы Бейруце. Паводле інфармацыі медыяў, Ізраіль ударыў па будынку, дзе меркавана мог быць сваяк забітага лідара Хізболы Насралы Гашым Сафі-ад-Дин. Яго называлі пераемнікам лідара групоўкі. Гэтыя ўдары былі вельмі моцнымі. Гук выбуху дайшоў да Сайды, хаця абстрэл быў далёка адсюль. Жах. Мы ўсе сочым за навінамі і молімся. Няхай Бог абароніць Ліван, абароніць Сайду і абароніць Поўдзень. Нягледзячы на ракетныя ўдары, раніцай у пятніцу ў Бейрут прыляцеў міністр замежных спраў Ірану, і ён сустрэўся з прэм'ерам Лівану.
У той жа час у Тэгеране верхоўны лідар Ірану Аяталла Хаміні асабіста ўзначаліў пятнічную малітву. У рэдкім публічным выступе ён заявіў, што ракетная атака Ірану на Ізраіль была мінімальным адказам на забойства Насралы і запэўніў, што Іран зноўку нападзе, калі паўстане такая неабходнасць. Израиль у значно больш выгодной позиции, чем Иран. И Израиль с меньшей тревогой бы глядел, я думаю, на магчымую войну у рэгіёне, чым Іран. Для Ірана тут пагрозаў і выклікаў куды больш. Дзесяткі тысяч ліванцаў тым часам пакідаюць Бейрут. Яны бягуць у тым ліку ў Сірыю. Ноччу ізраільскія самалёты разбамбілі дарогу каля памежнага пераходу паміж Ліванам і Сірыяй. Армія абароны Ізраілю заявіла, што біла па тунелю, які Хізбула выкарыстоўвала для перавозкі зброі. Разбуральныя штормы адразу ў некалькіх рэгіёнах свету. Двое асобаў загінулі, больш за 200 пацярпелі падчас тайфуну Кратон, што абрынуўся ў чацвер на Тайвань. Эпіцэнтрам стыхіі стаў паўднёвы 3-мільённы горад-порт Гаусюн. Паколькі раней у нас былі паводкі, гэтым разам мы падрыхтавалі мяшкі з пяском, але высветлілася, што мяшкоў з пяском недастаткова, бо вецер падштурхоўваў ваду, і яна пералівалася ўсё адно. Па ўсім востраве Тайвань былі закрытыя школы і офісы, не працавалі аэрапорты, спыніўся грамадскі транспарт. Больш як 100 000 дамоў засталіся без святла і вады. У Гаусюне абвясцілі дадатковыя выходныя, бо не паспяваюць зліквідаваць наступствы. Тым часам у Мексіцы працягваюцца ратавальныя аперацыі пасля зомбі-шторму Джона. Тэрмінам зомбі называюць ураганы, якія пасля першай атакі часова рассейваюцца, каб праз нейкі час нанова сабрацца. Тыдзень таму Джон абрынуўся на захад Мексікі паблізу курорту Акапулька. Пасля гэтага ён аслаб, але ў сярэдзіне гэтага тыдня паўторна ўдарыў па атлантычным узбярэжжы краіны. Пры гэтым найбольш смяротнымі сталіся залевы, што выклікалі сотні апоўзняў. Улады паведамляюць, што загінулі больш за 20 жыхароў. Найбольш смяротным жа стаў шторм Гелен. На паўднёвым усходзе ЗША ён забраў жыцці больш чым 200 асобаў. Яшчэ сотні лічацца зніклымі без звестак. Мясцовая метэаралагічная служба назвала стыхію другой наймацнейшай за апошнія 50 гадоў. Найбольшую колькасць ахвяраў і самыя моцныя разбурэнні яна пакінула ў паўночнай Караліне. Са словаў метэаролагаў, у гарах Апалачах прайшла непагадзь, якая назіраецца раз на 1000 гадоў. Патокі вады з гораў учынілі катастрафічнае разбурэнне. Агулам шкоду ацэньваюць ужо на сотні мільярдаў долараў. Да гэтага ніхто не быў гатовы. Я маю на ўвазе, што вада вышынёй 9 метраў, што спускаецца даліною, гэта тое, што ніхто з нас ніколі не мог сабе ўявіць. Ратавальным аперацыям перашкаджаюць беспрэцэдэнтнае разбурэнне камунікацыяў і адсутнасць сувязі. Нобелеўскі камітэт вызначыўся з кандыдатамі на атрыманне прэміі міру 2024. У спісе больш за 280 пазіцыяў. Паводле версіі агенцтва Reuters, сярод магчымых намінантаў могуць быць управа камітэту ААН у справе ўцекачоў, папа рымскі Францішак і лідар ААН Антоніо Гутэрыш. Заўсёды складана разглядаць бакі, якія непасрэдна ўдзельнічаюць у канфлікце, але, магчыма, гуманітарныя арганізацыі, што дапамагаюць зменшыць пакуты цывільнага насельніцтва падчас вайны, могуць быць добрымі кандыдатамі. У букмекераў адным з фаварытаў нечакана стаў загінулы ў калоніі расійскі апазіцыйны палітык Алексей Навальны, але яго не могуць узнагародзіць, бо прэмію не ўручаюць пасмяротна. Летась прэмію міру атрымала іранская праваабаронца Наргес Махамаді. Годам раней, разам з украінскімі і расійскімі праваабаронцамі, яе атрымаў беларускі праваабаронца і палітзняволены Алесь Бяляцкі. Сёлета лаўрэата Нобелеўскай прэміі міру абвесцяць 11 кастрычніка. Антон Бяздольны, Белсат. Літва. І цяпер гэта не проста рэкамендацыя, а афіцыйная забарона. Дзяржава-суседка не дазваляе наведваць Беларусь сваім грамадзянам, якія маюць доступ да сакрэтнай інфармацыі. Гаворка пра дзяржаўных службоўцаў і працаўнікоў спецыяльных службаў. За гэтую забарону літоўскі сейм прагаласаваў адзінагалосна. Прыняты законапраект забараняе тым, хто мае доступ да сакрэтнай інфармацыі, выязджаць не толькі ў Беларусь, але і ў Расею ды іншыя краіны з адпаведнага спісу.
Іх вызначае ўрад з улікам пагрозаў нацыянальнай бяспецы. Выключэнне могуць зрабіць у пэўных выпадках, напрыклад, у сувязі са смерцю сваякоў. Паводле папярэдніх падлікаў, забарона можа датычыць каля 56 тысяч чалавек. Раней улады Літвы неаднаразова рэкамендавалі суайчыннікам адмовіцца ад падарожжаў у Беларусь, у тым ліку ў сувязі са спробамі вярбоўкі супрацоўнікамі КДБ. А цяпер пра салодкае жыццё набліжаных да Лукашэнкі. У так званага гаманца узурпатара Александра Зайцева з'явіліся два новыя бізнесы: вытворчасць мяса пад крылом старой кампаніі «Стисхо» і кандытарскіх вырабаў пад маркай «Заліпай» у межах новай кампаніі «Ардіта». Абодва прадпрыемствы, як паведамляюць журналісты бюро медыа, зарэгістраваныя ў асаблівай эканамічнай зоне Бремена-Ворша. Яе Лукашенко надзяліў шырокімі льготамі, а рэзідэнтамі там сталі трое набліжаных да яго бізнесоўцаў: Александр Зайцев, Алексей Алексин і Миколай Воробей. Александр Зайцев, несмотря на то, что он находится под санкциями ЕС и США, и недавно на его ключевые активы, это Влата Логистик и Рузэкспедиция, были также наложены персональные санкции США, в том числе и на топ-менеджмент номинально этих компаний, Александр Зайцев не останавливается, он находит различные новые способы заработка, и как раз-таки один из этих способов – это развитие новой фабрики по производству кондитерских изделий в поселке Балбасово. Не хочу на себя брать ответственность и говорить, что непосредственно семья Лукашенко получает какие-то откаты или какие-то проценты с этого бизнеса, но то, что власти белорусские достаточно лояльно относятся ко всему бизнесу, в который вписывается эта святая Троица, может указывать на то, что, вероятно, у них могут быть какие-то и внегосударственные интересы. Увага кліентаў Альфа-банку. Там запэўніваюць, нягледзячы на санкцыі, карты і сервісы працягнуць працу ў стандартным рэжыме. Гаворка пра абмежаванні, якія супраць банку увяла Вялікая Брытанія. Прычына – падтрымання рэжыму Лукашэнкі, які, ў сваю чаргу, падтрымлівае вайну Расіі супраць Украіны. Ці сапраўды кліентам Альфа-банку няма чаго хвалявацца, мы запыталіся ў эканаміста Віталя Алейніка. Заявы Альфа-банку выглядаюць дастаткова смешна для спецыялістаў з фінансавай галіны. Я б тут казаў альбо пра пэўныя такія прафесійныя хібы тых, хто іх робіць, альбо пра спробу наўпрост увесці грамадства такое летуценнае разуменне сітуацыі. Калі нават у моманце сёння-заўтра гэтыя карты працягнуць працаваць, то справа перспектывы, калі гэтыя санкцыі згарманізуюцца паміж Великабрытаніяй, США, Еўрапейскім звязам, гэта толькі справа часу. Чакаць можна ўсяго аж да блакавання картак у любой краіне Еўропы. І яшчэ адна тэма – належнае харчаванне, камфортныя умовы, свабода перабывання на самоце ці ў кампаніі, права на абарону ад болю. Гэта ўсё пра хатніх гадаванцаў, а за невыкананне гэтых умоваў уладальнік можа нават трапіць у зняволенне. Толькі такія рэчы у Вялікай Брытаніі, дзе з 2007 году дзее акт пра дабрабыт жывёлаў. А што ў Беларусі? Высвятляем у Сусветны дзень абароны жывёлаў. Здравствуйте. К вам в гости можно? Хатнія гадаванцы могуць прынесці шмат радасці і станоўчых эмоцыяў сваім гаспадарам. І найчасцей іх успрымаюць амаль як чальцоў сям'і. Але не заўсёды людзі абыходзяцца з хатнімі жывёлінамі належным чынам. У Беларусі дагэтуль здараюцца жудасныя выпадкі здзекаў з жывёлінаў. У соцсетках рэгулярна з'яўляюцца фота і відэа, калі катоў ці сабакаў кідаюць з вокнаў, збіваюць або здзекуюцца. Питомец похитил со стола кусок мяса, и это вывело гражданина из себя. Он схватил животное, взял топор и нанес им не менее 2 ударов по шее кота. В результате действий гражданина животное погибло. Прычынаю такіх паводзінаў людзей могуць быць як асабовыя паталогіі, пры якіх патрэбная спецыялізаваная дапамога, так і ўплыў асяроддзя, кажа адмыслоўца. Напряжение в обществе, которое заставляют людей
испытывать определенные эмоции, злость, раздражение, накопленное напряжение и невозможность при этом это напряжение куда-то сливать, и тогда оно может сливаться таким образом. У некаторых выпадках, што трапілі на відэа і з'явіліся ў соцсетках, здзекуюцца з жывёлінаў дзеці. Чым гэта небяспечна? В очень многих историях, связанных с насилием по отношению к людям, в историях преступников была жестокость по отношению к животным в их детстве. Ну, то есть, когда они начинали сначала с животных, а потом переходили уже на людей. У Беларусі доўгі час не было закону пра абарону жывёлінаў. Хоць першыя спробы стварыць такі дакумент прымаліся яшчэ ў 2003-м, набыў сілу закон аб адказным абыходжанні з жывёлінамі толькі сёлета. Галоўная ж мэта менавіта зрабіць так, каб калі чалавек узяў некае жывёла, каб ён нес адказнасць за гэта. І калі у яго больш жорсткі падыход будзе да жывёлы, каб тая ж жывёла праз актывістаў магла сябе абараніць неяк. Я лічу, што в законе гэта не прапісана вельмі добра. У 2021-м унеслі змены і ў крымінальны кодекс. Гэтак жорсткае абыходжанне з жывёлінай, што прычынілася да яе смерці або калецтва, караецца прымусовымі працамі, штрафам або арыштам. Паўторнае злачынства можа прывесці да зняволення. Але ці часта распачынаюць такія крымінальныя справы? Материал проверки очень тяжело довести до суда, то есть передать его в Следственный комитет, потому что у Следственного комитета свои руководители, и они тоже, у них есть своя форма отчетности, то есть там определенно другая градация, и эти материалы, как правило, просто до суда не доходят, а это ухудшает вот эти показатели тех или иных отделов, и никто не хочет этим заниматься. Напрыклад, справу супраць так званага сухараўскага скоралупа Мікалая Кавалёва, які забіў 14 катоў, завялі толькі пасля высілкаў зооабаронцаў. Прасцей дамагчыся справядлівасці, калі ёсць відэа злачынства. Можна зняць гэта, даслаць у міліцыю ці за абаронцам, і яны ўжо будуць тады дапамагаць. Датычыць гэта не толькі хатніх гадаванцаў, але і дзікіх звяроў, якія ўсё часцей заходзяць у паселішчы. Тэма сёлетняга дня абароны жывёлінаў – свет і для іх таксама дом. Ірына Дарафейчук, Белсат. Выбітная, але малавядомая на радзіме. 120 гадоў таму нарадзілася мастачка Надзея Леже. Яна прыйшла на свет 4 кастрычніка 1904 года у вёсцы Асецішча, тады яшчэ Менскай губерні. Сёння ж працы мастачкі можна пабачыць у музеі ейнага мужа Фернана Леже у Парыжы. Я хочу, каб людзі, якія прыходзяць сюды, адкрывалі для сябе карціны надзеі, як калісьці адкрыў іх для сябе я. Бо для мяне гэта было велізарным эстэтычным узрушэннем убачыць карціны гэтай жанчыны, якая абсалютна недаацэньвала сябе. Яна інтэгравалася ва ўсе авангардныя рухі. Яна была выхаваная на уроках Бялова ў Смаленску, дзе увабрала ў сябе ідэі расійскага авангарду. Затым у Варшаве яна пераняла польскі авангард. Ейнымі настаўнікамі былі і Страмінскі, і Малевіч. Сваю мастацкую кар'еру Надзея будавала ў Смаленску, Варшаве, а пасля ў Парыжы, дзе яна пазнаёмілася са сваім будучым мужам, мастаком Фернанам Леже. Яна працавала ў жанрах жывапісу, графікі і мазаікі. Свае працы рабіла ў стылях прымітывізму, супрэматызму і пурызму. Акрамя таго, на постсавецкай прасторы Надзея займалася папулярызацыяй творчасці свайго мужа Фернана Леже, а ў Парыжы стварыла ягоны мемарыяльны музей. Дзякую, што вы з Белсатам. У аб'ектыве ўсё для вас працаваў Сергей Падсасонны і адразу запрашаю на Белсат-Зум. Між іншага, Віталь Бабін сёння размаўляе пра падзенне дрона ў Калінкавічах і затрыманне мясцовай жыхаркі, бо відэа з ейнага хатняга назірання трапіла ў публічную прастору. Госць генерал-майор СБУ ў запасе Віктар Ягун. Не пераключайцеся,